Прывітанне! Вы на канале Гродно 1127 і сёння ў нас эксперыментальнае відэа, якое нам дапамог зрабіць штучны інтэлект. Яно прысвечана гісторыі святога Губерта і аленю, які выяўлены на гербе нашага горада. Таму стаўце падабайку, падпісвайцеся на наш канал і мы пачынаем. Даўным-даўно, у часы, калі лясы былі густымі, а людзі жылі ў згодзе з прыродай, жыў у Францыі малады князь па імені Губерт. Ён быў вядомы сваёй любоўю да палявання і весялосці. Яго дні праходзілі ў гонках за дзічынай і банкетах, але ў душы Губерта адчувалася пустата, якую не маглі запоўніць ні багацці, ні свецкія забавы. Аднойчы, у Вялікую пятніцу, калі ўвесь хрысціянскі свет ушаноўваў пакуты Хрыста, Губерт вырашыў адправіцца на паляванне ў цёмныя лясы Ардэнаў. Раптам у гушчары лесу перад ім з'явіўся вялікі алень з ззяючым крыжам паміж рагоў. Гэта бачанне настолькі ўразіла Губерта, што ён упаў на калені, адчуваючы неверагодную магутнасць і святасць гэтай істоты. Алень гаварыў да Губерта. Яго голас быў спакойным і мудрым. «Губерт, чаму ты марнуеш сваё жыццё ў свецкіх забавах? Ідзі і знайдзі святло веры. Прысвяці сваё жыццё служэнню Богу і людзям». Гэтыя словы працялі сэрца Губерта, і ён зразумеў, што яго жыццё павінна змяніцца. Ён пакінуў сваё багатае і бестурботнае жыццё, адправіўся да біскупа Ламберта і стаў яго вучнем. З таго часу Губерт пачаў шлях святасці, дапамагаючы людзям і распаўсюджваючы веру сярод тых, хто яшчэ не ведаў хрысціянства. Губерт стаў вядомы сваёй пабожнасцю і міласэрнасцю. Пасля смерці біскупа Ламберта ён заняў яго месца і стаў біскупам Льежа. Людзі любілі і паважалі яго за мудрасць і спагадлівасць. Пасля смерці Губерт быў кананізаваны, і яго пачалі ушаноўваць як святога, абаронцу паляўнічых і ўсіх, хто шукае святло веры. З гадамі легенда пра святога Губерта і аленя з крыжам паміж рогамі распаўсюдзілася далёка за межы Францыі. Калі горад Гродно прыняў хрысціянства, яго жыхары вырашылі ушанаваць гэтага святога на сваім гербе. Менавіта яго ўпрыгожвае велічны алень з ззяючым крыжам, сімвалізуючы святло веры, абарону і духоўнае святло для горада. Так і жыве ў памяці народаў гэтая легенда пра святога Губерта, нагадваючы пра важнасць веры, ператварэння і спагадлівасці ў жыцці кожнага чалавека. І калі вы бачыце герб Гродно, памятайце пра гэта даўняе бачанне і пра тое, як яно змяніла жыццё аднаго чалавека і прынесла святло многім іншым. Калі вам спадабалася відэа, то не пашкадуйце падабайку і падпісвайцеся на наш канал. Таксама сачыце за намі на нашых старонках у Instagram і Telegram. Спасылкі пакінем у апісанні да відэа.